Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і так склалася, што мы зараз аб'яднаем увогуле тры кантыненты не скажаш, але тым не менш вельмі далёкія ад адна ад другой тры кропкі на нашым зямным шарыку, але аб'яднаем беларусаў такім чынам. С аднаго боку з Шотландыі з намі на сувязі кіраўніца народнага консульства Беларусі у Шотландыі Ірына Маклейн. Добрый дзень, спадарня Ірына. Вітаю, Зміцер. І праз акіян, перакінуўшы нашу сувязь з Філадельфіі. З намі на сувязі актывіст грамадскага руху «Краіна для жыцця», сузаснавальнік Беларусь Freedom House у Філадельфіі Глеб Івашкевич. Прывітанне, Глеб. Вітаю, Зміцер. Ну что ж, мы тут з вами собраліся з нагоды того, каб абмеркаваць такой марафон, эстафету, ці як там правильно словы падабраць, солідарнасці, папулярызацыі, гэтак далей. І калі мы ўжо загаварылі пра марафоны, то давайте узгадаем усё ж таки марафон солідарнасці «Нам не ўсё адно», які прайшоў колькі часу таму, і шла размова про тое, что вось, ну, уже нібыта рыхтаваўся, что ён вот павінен быць новы працяг, там марафон «Нам не ўсё адно 2.0», але раптам яго не сталася. Я скарыстаюся тым, что, ну, по маёй інфармацыі, якую я атрымаў з закрытых крыніц, спадарня Ірына Маклейн мае дачыненне ўсё ж таки да той групы людзей, да каманды Вольгі Гарбуновай, скажем так, якая займалася ў пэўным сэнсе марафонам. Ну, у любым выпадку, як чалавек дасведчаны, яна нам можам патлумачыць ці выказаць сваю пазіцыю з нагоды гэтага марафона і дакладней яго, ну, скажем так, замарозкі. Што гэта? Чаму? Вот як вам бачыцца ўся гэтая сітуацыя? Дякую, Зміцер. Ну, ніякія у вас там крыніцы не ведаю. Насамрэч, далучэнне да каманды Вольгі Гарбуновай я ніякім чынам не маю. Усё адбылося вельмі проста. Калі прайшоў марафон у мінулым годзе, праз год таму, я глядзела цэлы 2 дні, і напрыканцы у мяне лямпачка засвяцілася, і я напісала самой Вользе і прапанавала ей ідэю новага фармату, якую яна падтрымала і хацела працаваць за народнымі амбасадамі з нашай камандай. Ідэя была ў тым, і вы аб гэтым ведаеце, што трэба выходзіць за гэтыя рамкі унутранай бурбалкі беларусаў і растлумачваць усяму свету, чаму сёння цудоўная прыгожая Беларусь знаходзіцца там, дзе яна знаходзіцца. І насамрэч мы маглі б працаваць разам, але мы ўсе розныя, і падыходы да працы ў нас усіх розныя. Гэта я не кажу аб тым, што нехта лепшы, нехта горшы. Але ж нашы падыходы працы ніяк не сышліся ў адной прасторы, і таму Вольга вырашыла прасоўваць ідэю свайго марафона, я сабрала каманду тых людзей, якія мне блізкія па каштоўнасцях, па падыходу да працы, і мы рухаемся далей. І таму, калі марафон адбудзецца, гэта я не магу нічога адказаць, гэта пытанне да Вольгі яе каманды, а тое, што мы робім, гэта эстафета, гэта зусім іншы фармат. Гэта не збіранне грошаў, гэта пра Беларусь. Про эстафету мы, безумоўна, паговорым, таму што это будзе, в прынцыпе, асноўная тэма нашага сённяшняга эфіра, але ўсё ж таки пра марафон пару слоў я б хацеў бы і Глебу сказаць, дакладней пачуць ад яго. Глеб, а я чуў адразу пасля таго, як той першы марафон менавіта «Нам не ўсё адно» скончыўся, нейкія прэтэнзіі да арганізатараў гэтага марафону вот з-за акіяна, з ЗША, з Канады, што, маўляў, нейкім чынам такая шыкоўная акцыя адбылася, а неяк дыаспару з таго боку зямнога шарыку і не падключылі. Ці сапраўды так, і наколькі гэта ўсё ж таки вот, ну, як так склалася?
Так, было такое, и я прекрасно помню моменты, наверное, буквально за пару часов до старта. Я посмотрел, что будет происходить, как будет происходить, связался с командой организаторов и спросил, а почему вы Америку как бы вообще не посчитали, ну, никак даже никому не написали. Вот. Ну, как бы мне особо ничего не ответили, что в принципе было понятно. И я наблюдал даже по нашим крупным Facebook-группам, получалось так, что люди, которые хотели там донатить, как-то участвовать, там, открыть тот же стрим, уже не успевали, потому что подеи отбылись ранее. То бок у нас вот разница во времени, и получилось, что многие люди просто потом писали, блин, как так? Когда что-то нужно, Америка первая, куда бегут абсолютно все, что-то спросить, что-то узнать, попросить какой-то помощи. А в таком глобальном проекте нас просто выкинули. Вот. И когда Ирина написала мне с идеей участия в этой эстафете, я просто поднял две руки, даже не вдаваясь в подробности, сказал, я максимально за, все, я вписываюсь. Вот, то бок, да, и я понимаю, что и в Канаде то же самое было. То бок это немножечко вроде и недоработка, но с другой стороны это был первый блин. В принципе, да, даже этот первый блин собрал неплохие ресурсы. Ну что ж, тады звяртаемся да ініцыятыву, на якую вот бачыце, я хочу, чтобы вы тут что-нибудь знаете такое шок-контент мне выдали, там кого-нибудь там обвинаватели, а вы все сворачиваете на позитивную такую сцяжынку. Тады давайте до позитыва и до вашего проекта, до вашей межкантынентальнай эстафеты. Мы уже нейкім чынам нейкім пэўны час таму рабілі на гэтую тэму эфір, як толькі гэтая ідэя, ну скажем так, не як толькі, но уже праз пэўны час, калі уже больш-менш аформілася, гаварылі з Ірынай і з прадстаўніком дыаспары беларускай з Аўстраліі Артёмам Лядоўскім. Але з таго часу уже шмат прайшло часу, шмат хто можа быть не бачыў того нашага эфіра ці не памятае яго. Таму, Ірына, да вас як да ініцыятаркі, у чым усё ж таки асноўная ідэя гэтай эстафеты, гэтага вось вашага проекта? Голас праз межы, так называется. Вот праз межы, так. Асноўная ідэя, Зміцер, гэта пра тое, чым мы кажам, чым вы кажаце, у нацыянальнай ідэі, ці яна ёсць, яе няма. Яна ёсць, яе трэба трошку падштурхнуць, трэба, каб беларусы па ўсім свеце гэтым таксама загарэліся, каб ім гэты падтрымаць наш гонар беларускі і падтрымаць тое, чым мы хочам падзяліцца са светам. Чым мы хочам падзяліцца са светам, гэта не тым, аб чым я чую ўжо праз 26 гадоў за мяжой. Беларусь, ха-ха-ха, Лукашенко. Беларусь, ха-ха-ха, дыктатура. Я не хачу, каб мяне асацыявалі з дыктатурай і з Лукашэнкам. Я хачу, Беларусі гучалі іншыя прызвукі, каб аб Беларусі гучалі іншыя меседжы. І гэта вытварэнне брэнду Беларусі па ўсім свеце. Што мы робім? Мы робім серыю мерапрыемстваў «Пазнаёмся з Беларуссю». У кожнай краіне, якая да нас далучыцца, можа там будзе адна суполка, можа там будзе 20 групаў, як трэба, ну, магчыма, у Амерыцы ці ў Канадзе. Мы праводзім, ну, прапануем усім дыяспарам далучыцца да серыі вечарынак «Пазнаёмся з Беларуссю». Мы рыхтуем контент, мы рыхтуем цэлы такі, ведаеце, пад ключ мерапрыемства. Што патрэбна зрабіць на месцы, только знайсці памяшканне, ці калі памяшкання няма, зрабі гэта ў сябе дома, насмаж дранікаў і пазаві іншаземцаў. Іншаземцаў, якія сталі тваімі суседзямі, сябрамі, супрацоўнікамі, і распавядзі пра Беларусь, якую ты любіш. Не пра Беларусь, якую сёння видзяць, мы бачым усе ў медыях, але Беларусь, якую любім мы. Таму зараз мы рыхтуем гэты так званы пакет, і вось Глеб у нас далучаецца з унікальным мерапрыемствам, таму
ён можа сам распавясці, але гэта не толькі гэтыя вечарынкі, калі нехта хоча зрабіць нейкі свой івент, нейкае сваё мерапрыемства, мы таксама запрашаем усіх, але галоўны такі будзе пуш на тое, што серыя мерапрыемстваў таких падобных па ўсім свеце пройдзе. Гэта будуць такія лямпачкі, якія будуць запаляцца па ўсім свеце. Глеб, калі ты хочаш дадаць, якое мерапрыемства у вас будзе 1 лістапада? Ну, безумоўна, Глеб, але перш за ўсё, ты спачатку нават не зразумеўшы, пра што размова, што прапановвае Ірына, падняў 2 рукі, сказаў як это ты казаў, я за любы варушняк. Але потым калі табе больш падрабязна патлумачылі, не было такое: ой, куды гэта я ўлез? Нет, не было. У меня уже, в принципе, прошла та стадия, когда куда это я влез. То есть я всегда осознаю, во что я вляпался и куда я влез. Вот, поэтому, в принципе, да, мне были какие-то моменты непонятные, были вопросы к организационной деятельности этой эстафеты. Мне, в принципе, Ирина все объяснила, и, в принципе, как бы для меня все максимально открыто, прозрачно и просто. Вот, поэтому как бы я не сошел с этой тропы экстремистов. Давай, ладно, чтоб долго не оттягивать, паколькі Ірына ўсё ж таки піарыць так ідэю там, ці скажем, мерапрыемства, якое ты вырашыў правесці у Філадельфіі, расскажи больш падрабязна, что там и якая идея. Ой, у нас на самом деле сложились звезды. Юрий Стыльский, который «Дай дорогу», сейчас вандрует по Америке. Вот. И я связался с ним, рассказал ему про идею эстафеты солидарности и предложил, неплохо было бы сделать концерт в Филадельфии полностью благотворительным. То есть все средства, которые мы соберем на этом концерте, мы отправим на сбор нашей эстафеты, которая находится на Байсоле. Юра сказал: да, крутая идея, конечно же, я поддержу, конечно, я помогу. Вот. Таким чином, Юрий Стыльский — это первый артист, который максимально узнал об этом и включился точно так же вот так 2 руками и сказал: это круто, это нужно. Вот, то есть ждем Юру 1 ноября, посмотрим, сколько народу будет в нашем польском доме, в котором вы, Дмитрий, были. Вот. И также, наверное, хотел бы еще затронуть тему такую очень как-то грязную, щепетильную. Многие знают, что белорусские музыки, особенно там за рубежом, собирают очень мало народа. Вот. И я, пообщавшись в Филадельфии с ребятами там, с разных штатов, для себя выяснил такой момент очень интересный, и надо его как-то перебороть. Люди, белорусы, которые выехали, буквально там моей волны иммиграции, чуть-чуть старше, смотрят на любого белорусского музыканта с претензией, что дай нам хорошее качество, и тогда мы, может быть, к тебе придем. Потому что на самом деле здесь рынок всех этих артистов очень-очень огромный. И хотел бы, наверное, сказать одно, что приходя на концерт к белорусскому музыканту, который вынужденно, так же, как и мы, находится в эмиграции, мы должны, наверное, все-таки поддержать его. Потому что выходит так, что вроде бы везде буря, но мы все равно один сам с собой как бы боремся с этой бурей, да. То есть я знаю, что приходили люди на концерт «Дай дорогу» первый раз у нас в Филадельфии. У нас было там 100 человек, это было так круто, и выходили все, говорят: блин, я вернулся в Беларусь. Вот, так я хочу, чтобы в этот раз наши белорусы включили свою солидарность, забыли про все какие-то там обиды между собойчики и пришли поддержать и Юру Стыльского, и нашу эстафету солидарности. Слухай, вот ты прыгадаў польскі дом, дзе мы, ў прынцыпе, з табой пазнаёміліся 2 гады таму, і тады быў такі вельмі вялікі шыкоў. Не? Польский дом — это где мы увиделись на нашем белорусском Хэллоуине. Дакладней. Але мы з тобой, здаецца, упершыню пазнаёміліся, калі прыязджаў Лявон Вольскі со сваім гуртом і Джей Морс, і калі ладзіўся такі супольны вялікі электраканцэрт у Філадельфіі у тым ліку, і прыйшло досыць шмат людзей, і далі і кач,
і якасць, як кажуць, і ўсё што заўгодна. То есть можна было і слэміцца і адцянуцца як у лепшыя часы ў рэактары ў Мінску. Што замінае і ці ёсць магчымасці, ці ёсць можа быць планы сапраўды такім чынам ладзіць мерапрыемства, то есть как бы не просто, я разумею, там ёсць варыянты, калі музыка там з гітарай, з акустыкай, такі акустычны канцэрт камерны, а каб шикарныя такія канцэрты, калі не фестывалі. Магчымасць ёсць, сродкаў няма. Мы работаем сами за свои, скажем так. У нас нету никаких грантов. В Америке это чуть-чуть по-другому, как в Европе работает. Поэтому мы хватаемся за любую возможность сделать большой концерт. И у меня такая большая мечта на фоне всего этого нехорошего, что происходит в мире, сделать белорусский рок-концерт в Филадельфии и назвать его «Музыка громче бомб». У меня есть площадка уже, есть люди, которые готовы поддержать с американской стороны, но на такого рода мероприятия надо совсем другие визы и совсем другие документы, а это уже совсем другие деньги. Поэтому маленькими шажочками мы идем к нашей большой цели. Ирина, давайте вернемся до вашей идеи и безумоўна, выдатная такая прапанова і як адзін з варыянтаў правядзення, якую агучыў зараз Глеб. Але я так разумею, што вы хочаце аб'яднаць усе дыаспары, так увесь гэты беларускі спрут, каб па ўсім свеце свае шчупальцы запусціў і усіх аб'яднаць, так ці не? І якім чынам вы хочаце это зрабіць? Так і не, таму што гэта наша першая спроба. Як я вам ужо казала, калі мы бачыліся, што ніхто яшчэ ў свеце гэтага не рабіў. Гэта першая ініцыятыва, ніводная краіна, ніводная дыаспара па свеце гэтага не рабілі. Таму мы не ведаем, што з гэтага атрымаецца. Гэта першая такая спроба. І таму наша галоўная мэта, каб атрымалася трошки, ці калі там до нас долучыцца 20-30 краін, гэта будзе супер. Каб наступны год у нас уже стаяла чарга з арганізацыяў і з дыяспараў, і каб уже записывалі сабе на руках нумаркі у чарзе, каб у нас была чарга паўдзельнічаць. Таму, напрыклад, зараз далучаецца Глеб. Таксама до нас далучаецца разам з Літвы за сваім спектаклем «Мама» у Вільні. Таксама ў рамках эстафеты гэта будзе праходзіць. Мы хочам, каб гэтыя мерапрыемствы сталі кожны год, каб у людзей уже асацыявалася гэты час, лістапад, з новой інфармацыі Беларусі. Мы хочам спрабаваць гэты год, потым пайти адрэфлексаваць, што атрымалася, што не атрымалася, што можна было зрабіць лепей, што б магчыма было не рабіць зусім, што трэба яшчэ рабіць. І таму гэта гарызантальная ідэя, бо у нас няма ні начальнікаў, ні дырэктароў, нічога. Мы ўсіх запрашаем у партнеры. Прыходзьце, прыносьце свае мары, прыносьце свае думкі, у вас ёсць ідэя, цягніце яе да нас. Таму гэта не тое, што ніякая дырэктыва прыйшла з цэнтру, усе зрабілі мерапрыемства. Гэта ўсё валанцёрскае, і гэта аб тых беларусак, якія хочуць, каб больш ведалі аб іх краіне. Каб нас не блыталі ні з Расіяй, ні з Польшай, ні з Украінай, ні там, не ведаю, з ніякімі яшчэ нашымі пагранічнымі суседзямі. Але гэта пра нас, толькі пра нас. І ніхто, акрамя нас, гэта не зробіць. І ў гэтым моц дыяспары. Ірына, я просто не магу улавіць пакуль цікавасць у арганізатару. Да прыкладу, возьмем Глеба з яго ідэяй, з яго мерапрыемствам. Ён прыдумаў, ён арганізаваў, ён правядзе, правёў на карысць суполкі, на карысць беларусаў, на карысць распаўсюда інфармацыі пра Беларусь сам па сабе. Прычым тут эстафета. Да прыкладу, зараз будзе праходзіць у Мюнхене таксама вялікі фестываль беларускі, Мінск і Мінга. Здавалася б, ідзе сам па сабе, па-за межамі вашай эстафеты, а мог бы быць там, але навошта яму гэта? Так.
Арганізацыям гэта пашырэнне аўдыторыі і арганізацыям, якія гэта робяць, я зараз пра гэты фестываль, гэта пашырэнне аўдыторыі і гэта выхад зноў з гэтай бурбалкі. Гэта каб Беларусь у этнічным сэнсе была на том узроўні, на якіх існуе, я не ведаю, армянская дыяспара, габрэйская дыяспара, грузінская дыяспара. Яны робяць івенты на карысць на сваю карысць, але да гэтага далучаюцца міжнародныя партнёры. Што тычыцца Глеба, гэта таксама. Глеб жа завець не толькі беларусаў, Глеб жа завець сваіх сяброў амерыканцаў, якія і не ведалі нават, што дзе тая Беларусь, дзе яна там паміж Техасам, ці яна там у Таронта, ці яна там у Лондоне, дзе там усё за Лонданам, там усё усходняя Еўропа. І праз гэтую музыку яны, я спадзяюся, і Глеб, мне здаецца, таксама спадзяецца, яны зацікавяцца, бо гэта узровень такі, на якім людзей магчыма зачапіць эмацыйна. Не праз тое, што мы ахвяры, не праз тое, што нам патрэбна дапамога ці санкцыі. Гэта ўсё іншае. Гэта пра тое, каб зачапіць людзей эмацыйна і каб людзі зацікавіліся, дзе ж тая Беларусь. Гэта цудоўная краіна, як гэта кажуць, юнікорн, единарогаў. Адзінарогаў, ну так і будзе. Так, і пасля таго мы ўжо можам ніякі кантакт наладжваць. Але першае, гэта эмацыйны такі, зачапіць людзей эмацыйна. Я ўсё разумею, Ірына, я вас буду дзяўбсці ўсё адно. Ну вот вы ж ізноў сказалі, Глеб прыцягвае сваіх сяброў амерыканцаў. Ну Глеб прыцягвае, а эстафета тут пры чым? Ну гэта ж такі, як франчайзинг, гэта ідэя аб тым, што усе беларусы, якім аб гэтым баліць, яны ўсе аб'ядноўваюцца. Бо калі я сяджу ў Шатландыі і кажу, слухайце, ну ніхто не ведае, дзе ж гэтая моя любімая Беларусь. Глеб сидзіць у Філадельфіі, таксама не ведае, як трошку сістэматызаваць гэты падыход, каб працаваць не толькі на беларусаў, калі ён не ведае, іх прыйдзе 20 чалавек ці 30 чалавек, ці ім падабаецца гэты канцэрт, ці ім трэба нешта іншае, але калі будзе прыходзіць амерыканцы, гэта зусім іншае, таму што гэта атрымліваецца тое, што на 20 чалавек больш будзе ведаць аб Беларусі. У наступным годзе яшчэ на 20 чалавек больш. Бо мы ж нікуды не заходзім. І ці будзе Лукашенко ці не, гэта ад гэтага не залежыць. Бо Лукашенко сыдзе. Але што застанецца? Якую Беларусь мы будзем прапанаваць гэтаму свету? Што у нас ёсць паказаць? Бо ўсё за мурамі, ўсё схавана, ніхто аб нас не ведае. Гэта праца аб гэтым. Так, ну, Ірына, як, ну, как бы, стваральніца, тем там, скажем, да, гэта ідэя, яна вот яе нам так добра, так бы прадавала гэтую ідэю. Глеб, а что ты, вот что ты купіўся? Вот что табе у арганізацыі правядзення этого мерапрыемства дае далучанасць да эстафеты? Что не просто сам по сабе, Глеб Блэкавіч, там праводзіш это мерапрыемства, а что вот ты кажешь, я вот как бы под эгідай эстафеты, вот і гэтак далей. Вот что гэта табе дае? Ну, перш мне спадабалася команда гэтай эстафеты. То есть мне с этими людьми комфортно, понятно, приятно работать и что-то делать. Второй момент. Все мы помним про горизонтальные сувязи, которые вообще феномен всплыл в 20-х годах, дворы и все остальное, да, то есть и я попытался лично для себя перенести эту горизонтальную связь, не то, что там соседний город, как у нас в Абе, да, там соседний штат, а условно в Австралию. Да, и посмотреть, что у них будет, как это у них работает, и либо что-то подчеркнуть для себя, либо наоборот подсказать кому-то для того, чтобы это было намного круче, эффектнее и всем запомнилось. Это первый момент. А второй момент, да, когда я принимаю участие в каком-то большом проекте, все-таки, наверное, это от меня еще требует большей какой-то дисциплины, собранности. То есть я не могу облажаться, скажем так, в рамках проекта, но я могу облажаться в рамках Глеба Блэковича. Вот, поэтому это для меня такой еще один мотивчик.
Ага. А то придут потом это самое и прас поставить тебе на спину, да? Что ты нас тут подвел? Ирина, и все ж таки, коли мы кажем, причем вы ж как-то вот оперировали одним месяцем, что вот в листопаде, вот как призвычаились в будущем, что листопад, я ведаю, ну как бы, коли на прыкладе, скажем, Дня воли взять, калі святкуецца дзень волі, беларусы па ўсім свеце, і вот мы глядзім там мапа, эстафета, там вот глядзіце у Грузіі у таких-то гарадах, у Польшчы у таких, у ЗША у таких гарадах, і ты глядзіш, вот, ну вот сапраўдная там как бы эстафета, где там, ну там цягам 1-2 3 дзён у залежнасці ад часа, там магчымасцяў і гэтак далей. То есть вот так уяўляецца, калі вы кажаце про месяц, мы там робім раз на год месяца умоўна ў лістападзе нейкую эстафету мерапрыемстваў, імпрэзаў, інфармацыйных розных там ну не ведаю усяго, што толькі магчыма. Вот я і чакаю, што мне дадуць гоп такі мапу там ці спіс там ці яшчэ што-небудзь, дзе ты глядзіш, што маўляў эстафета адзінства праз межы праладзіць, і у Філадельфіі там Глеб ладзіць на мясцовым стадыёне канцэрт на 150 000 чалавек лепшых беларускіх музыкаў. Там, скажем, у Літве там тэатралы, у Польшчы гэта, у Батумі гэта, у Шатландыі гэта. Вот мы такое побачым? Так, усё гэта побачце. Бежце хуценька на наш веб-сайт globalbelarus.info, і ён яшчэ распрацоўваецца, мы там дадаем цэлы час, яшчэ палепшаем, але ён уже падрыхтаваны. Чаму гэта цэлы месяц? Таму што гэта дыяспара, таму што гэта валанцёрства. Таму што калі пасуе, там я не ведаю, у Глебу зрабіць гэта 1 лістапада, а мне там пасуе зрабіць 16 лістапада маё мерапрыемства, гэта тое, каб усе ў гэты фармат маглі ўвайсці, і гэта пра тое, каб усе маглі далучыцца, гэта пра забыла слова, каб мы усе сабе адчувалі далучанымі да нечага вялікага. Але тут гібкасць да суполак. Так, гібкасць да суполак, так, дзякуй. Але і сярожы майго няма, гэта цэлы час ён мне перакладае sense of belonging, гэта адчуванне прыналежнасці, я ўжо зараз вывучыла. Але па-першае у галаве на ангельскай мове лезець, выбачаюся. Гэта адчуванне прыналежнасці. Але таксама трошку пра піар узміцер, тое, дзе мы спадзяемся, вы да нас далучыцеся. Бо мы зараз працуем з моладзевым хабам, каб напрыканцы нашага цудоўнага лістападу, калі ўсе мерапрыемства пройдуць, можа, якія яны там будуць яшчэ і да наступнага месяца пайдуць, але напрыканцы нашага эстафеты івентаў у лістападзе, у снежні, 18 снежня, мы плануем усе сабрацца ў моладзевым хабе і зрабіць такі паследні ўжо этап эстафеты, паглядзець, хто далучыўся, дзе далучыўся, у якія былі цудоўныя ідэі, што людзі з гэтага атрымалі эмацыйна і якая падтрымка ім бы была патрэбная ў наступным годзе. І мы спадзяемся, што вы таксама да нас далучыцеся. Запішыце сабе ў дзённічку 18 студзеня, і што вы там далучыцеся не толькі як удзельнік зміцера, мы спадзяемся, што вы як медыйная падтрымка, і вы там нам усё гэта зладзіце. Гэта будзе цудоўна, таму што гэта будзе такі апошняя магчымасць паглядзець на тое, што ёсць беларускае ў свеце.
Бо калі мы будзем распавядаць людзям аб Беларусі, мы будзем рабіць такі апытальнічак, што яны ведалі аб Беларусі перад мерапрыемствам і што яны ведаюць пасля мерапрыемства. Я не магу раскрываць усе карты, бо зараз рыхтуецца, і глядзіце за нашымі сацыяльнымі сеткамі, яны таксама ёсць. Зміцер можа дадаць у апісанне. Але гэта пра тое, што беларускае ёсць у свеце, бо мы не ведаем нават, дзе беларусы ёсць у якіх краінах. Вы, напрыклад, ведаеце, што ёсць беларусы ў Балі, і ў них ёсць там кафэ, у якім яны смажаць дранікі. Я не ведала. Ну, я ўжо ведаю, дзякуючы Гойшыку, які валакаецца па ўсім свеце і сустракаецца з беларусам, выцягвае іх на свет Божы. Вось, мы гэта таксама робім толькі трошку сістэматызавана. Ну, правильно. Трэба вот как-то сістэматызаваць гэтую працу. Вот, дарэчы, Вожык Патрыёт піша: трэба праводзіць майстар-класы па беларускіх стравах і народных танцах. Адразу улюбяцца і амерыканцы, і шатландцы. Так. Калі Вожык нам напіша, на нашым веб-сайце ёсць Вожык Патрыёт, калі вы хочаце, калі вам гэта бяспечна, напішыце, у нас ёсць кантактная форма на нашым веб-сайце, і напішыце аб вашых ідэях, калі б вы маглі дапамагчы, цудоўна, але гэта будзе ў нашай праграме. І наша ежа, і танцы, гэта ўсё мы прапануем дыяспарам зрэалізаваць у рамках гэтых вечарынак па Беларусі. Вот, дарэчы, да, я ведаю, што, да прыкладу, беларусы у Гданьску, ну, дзякуючы, я так разумею, такім ініцыятарам, ініцыятыўным людзям, як Барышнікавы, там два такіх, і сям'я, яны ладзяць на пірсе, там у Гданьску, беларускія танцы, танцавальныя вечарыны, і там далучаюцца ўсе. І мясцовыя палякі, і беларусы, і тыя, хто там турысты шлындаюцца па Гданьску, і тых уцягваюць у кола беларускіх танцаў. Вот, дарэчы, да. А што гэта вот за такую ідэю вы мне даслалі днямі у Телеграм, у прыват, і пішыце: наша каманда цяпер рыхтуе эмацыйны ролік-прэзентацыю пра Беларусь. Яго будуць паказваць на пачатку кожнай вечарыны. Мы падумалі, што ніхто не раскажа пра нашу краіну лепш, чым самі беларусы. І што гэта такое? Што это за ідэя, раскажыце? Гэта тое, аб чым я казала, што ўсе мерапрыемствы рыхтуюцца нашай камандай пад ключ, каб прапанаваць беларускім дыяспарам, каб ім было менш працы. Але галоўнае, каб у нас такі быў ахват усе беларускі, каб нам потым не сказалі: а што вы там ім кажаце беларусам, каб яны там распавядалі пра дранікі ці пра яшчэ якія дурноты. Таму мы пытаемся усіх вядомых беларусаў, і сярод іх вас, каб вы распавялі тое, што вам бы хацелася распавясці ніякому незнаёмаму замежніку пра Беларусь. І потым мы створым такое відэа, якія беларусы па сваіх краінах на пачатку свайго мерапрыемства смогуць паказаць. Бо гэта ж не пра тое, што там зараз, як я ўжо казала, у медыа існуе якая павестка па Беларусі, але тое, аб чым самі мы, беларусы, хочам распавесці замежнікам. Таму было б цудоўна, Зміцер, калі б вы нам гэта маленькае відэа запісалі, там ёсць 4 пытанні пра прыроду, пра культуру, што для вас Беларусь. Ну, я вось гэты ваш допіс, ну, дакладней, з апісаннем гэтай ідэі і куды яго трэба можна даслаць, запісаны яго ролік, як яго правільна скампанаваць і на якія пытанні адказаць, я перакінуў нашаму СММшчыку, так што ён, так думаю, далучыць тут у нас у апісанні, і калі хтосьці пажадае, ёсць усе магчымасці, ёсць усе кантакты, і можаце далучыцца да стварэння такога роліка пра Беларусь, які потым, я так разумею, можна будзе пабачыць у тым ліку на сайце globalbelarus.info. Дзякуй вялікі, Зміцер, гэта цудоўная ідэя. Каб беларусы самі стваралі контент,
каб мы не шлі со сваімі ідэямі толькі нашага так званага камітэта арганізацыйнага нашай каманды, але каб да гэтага далучаліся беларусы, што ім важна, што нам важна расказаць. Бо магчыма, нехта не любіць дранікі і кажа, кажыце толькі аб культуры, ці толькі аб палітыцы, ці аб іншых рэчах. І таму нам вельмі важна запытаць беларусаў, што мы хочам данесці замежнікам. Глеб, вось дарэчы, мы пачыналі нашу размову з таго, што вырашылі ўсё ж таки не грошы збіраць, а такі вот, ну, культурніцка-інфармацыйны нейкі прамоушн праект эстафету замуціць. У той же час ты кажаш, вот першы ж праект, які ў межах этой эстафеты ты робіш, потым усе грошы, якія мы збяром, мы пералічым. Все ж таки фінансавы такі складнік прысутнічае у гэтых ідэях. Конечно, есть. Сейчас подождем в комментарии, поналетят. Поэтому хочется сразу рассказать про финансовую часть. Да, финансовая часть, естественно, она есть, и она должна быть. Пока наши политзаключенные сидят в тюрьмах, пока семьи страдают, пока люди, которых уже выпустили, пытаются устроиться как-то в своей новой жизни, будь то в Беларуси, будь то за рубежом, им нужна поддержка. И нету, наверное, лучшего момента, чем эта эстафета, чтобы собрать денег на наши белорусские фонды, которые этим занимаются. Вот, именно поэтому, в принципе, эта эстафета важна для меня, прежде всего, как человека, который, в принципе, старается помогать политзаключенным любыми путями. Так, ну, Ірына, давайте паціху завершаць нашу размову. Як далучыцца і каго, ў прынцыпе, далучаеце да эстафеты? Хто можа, куды вам напісаць? Ну, то есть, вот, хто можа далучыцца? Там, ці да складу каманды, ці там са сваёй ідэі, ці што? Вот, як адбываецца працэс, я не знаю, фільтрацыі тых, хто звяртаецца, і тых ідэй, якія вам панакідваюць? Бо панакідаць могуць усяго, што заўгодна. Насамрэч, дзякуй, Зміцер, гэта вельмі важна, таму што далучыцца можа кожны, у каго ёсць ніякая ідэя і у каго ёсць пара рук і пара ног, ці галава і дапамога, каб рэалізаваць гэтую ідэю. Бо мы удзячныя на гэтым этапе, бо я кажу, гэта наша першая спроба зрабіць гэты праект, ініцыятыву рэалізаваць. Таму на гэтым этапе мы запрашаем усіх неабыякавых беларусах, якія хочуць далучыцца. На нашым сайце таксама ёсць ссылочка на контактную інфармацыю, дзе нам можна напісаць, і нехта з каманды вам адзавецца. Але таксама можаце нам напісаць на Facebook, на Instagram, у нас ёсць сацыяльныя сеткі. І трэба не забываць пра тое, аб чым казаў Глеб, гэта пра тое, што грошы, якія сёння мы збіраем, таму што насамрэч, грошы патрэбны. Мы ведаем, што робіцца зараз з фінансаваннем фондаў, з арганізацыямі, якія падтрымліваюць рэпрэсаваных беларусаў. Грошаў не становіцца больш, горшаў становіцца менш. І таму, калі мы цэлы раз лезем у кішэні адзін аднаго у беларускія кішэні і збіраем гэтыя грошы, давайте паспрабуем іншы падыход. Давайте паспрабуем падыход неабыякавасці людзей па ўсім свеце. Але, па-першае, нам трэба распавесці, хто мы такія, адкуль мы і чаму зараз у нас гэтыя ўсе рэчы атрымліваюцца ў краіне. Таму, калі вы хочаце далучыцца да нашага праекту, ёсць 3 варыянты. Гэта наш веб-сайт, Facebook, Instagram, напішыце, і на працягу дня вам нехта адпіша, і мы прапануем, якія варыянты ёсць далучэння. Калі ўжо у вас ёсць каманда, ці калі вы адзін чалавек сядзіце і хочаце стварыць на каву, пазваць суседзяў. У нас ёсць усё гэта распрацаваныя варыянты, як вам дапамагчы распавясці ўсяму свету о том, хто мы такія, чаму мы беларусы і чаму сёння нам патрэбна дапамагчы. Дзякуй. Владимир піша:
наша дыаспора ў свеце то выбітная з'ява. Ну то конечно выбітная з'ява, але калі вось так на дадзеным этапе наколькі шырока змаглі дыаспору, наколькі краін здолелі аб'яднаць. Ну я разумею, что у ЗША там увогуле у прынцыпе кожны штат, кожны горад это як асобная краіна, іх можна кожны штат 3 Шотландыі. Да, можна паасобку далучаць, і ў прынцыпе это как бы добра было б, дарэчы, добра было б. Я ж ведаю, Глеб, что у вас там ёсць такі агульны чат штатаўскі, не закидываў ідэю, наколькі там магчыма, каб далучыліся усе гарады, штаты да вось эстафеты. Ой, ну не ведаю про какой именно чат. Я знаю, что Ассоциация белорусов Америки полностью поддержала этот проект, поэтому все вместе движемся к эстафете. Вот, то бок, в принципе, уже, наверное, каждый штат знает, что она будет, да, но каждый штат сейчас сам для себя принимает решение, что он будет проводить в рамках эстафеты и захочет ли он проводить что-то в рамках этой эстафеты. То есть наша задача вовлечь, поддержать и поставить на рельсы вот этот вот техничок. Вот. Я трошечку, калі могу дадать, так само. Ну так да, Глеб адказаў за ЗША, я вас агулам про ўвесь свет пытаюся. Зараз мы подлічылі каля 20 краінаў до нас далучыліся. Што датычыцца Амерыкі, так насамрэч Асацыяцыя беларусаў Амерыкі далучылася. Таксама у нашу назіральную раду уваходзяць прадстаўніцы Асацыяцыі беларусаў Амерыкі, гэта Надзея Нортан, а таксама прадстаўніца з дыяспары Канады, гэта Алена Лявонченко. Так, то бок мы хочам, каб не тыя, хто до нас не далучаюцца фізічна мерапрыемствамі, ты далучаліся до нас, дапамагалі нам каардынаваць праект, і каб ён быў рэгуляваны ў такім вельмі у каштоўнасцях этычнага сэнсу. Так. Ну что ж, постоянно знаёмые прозвішчы гучаць. Алена Лявонченко, Канада, адказная за Канаду, і Надзея Нортан разам з Глебам Блэкавічам, адказныя за ЗША. Ён за адно ўзбярэжжа, яна за другое. Ну тут можна яшчэ, штаты ж можна яшчэ дзяліць на поўнач і поўдзень. Так что на поўначы мы зробім адказнага там з Бостона Евгена Соколова. А з поўдня, я не ведаю, там кагосьці з Майамі трэба далучаць, ці з Тэхасу, там таксама ёсць баявыя хлопцы, трэба іх далучаць. Ну што ж, дзякуй вялікі, яшчэ раз звяртаюся да ўсіх, ёсць у нас у апісанні і Facebook старонка праект эстафеты, і мы уже называлі, дзе можна паглядзець сайт гэтай эстафеты. Ну, знайсці, я думаю, людзям, якія добра разбіраюцца в інтэрнэце, а таких зараз в прынцыпе сярод нас большасць, знайсці і далучыцца вельмі проста. Галоўнае, каб было жаданнем. Ну а тое, што беларусы застаюцца такімі салідарызаванымі і прытрымліваюцца, што беларус беларусу застаецца беларусам, дзе б мы не знаходзіліся, гэта по-ранейшаму актуальна. Правильно, Глеб? Так. Абсолютно. А то нешта мы с Ірынай пакінулі тебе там па-за межамі размовы. А я ведаю, ён глядзіць і думае, так, што я там яшчэ па этой маей імпрэзе, што я задумаў, не дарабіў, што яшчэ трэба там не упусціць, а то прыедзе спадарыня Ірына, паставіць на від. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Так што усім далучайцеся да эстафеты, ну і безумоўна далучайцеся да YouTube канала Еўрарадыё, ставьте свои подобайки, подписывайтесь, калі для вас это бяспечна, націскайте на звоночек і расшэрвайце нашу размову, каб як мага больш людзей яе побачыла і далучылася і да эстафеты, і да наших эфіраў. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве Беларусь. Оп.